Вітаначкі-абдыманачкі. А сёння дзеля чаго вы прыйшлі на канал да цяці Іры? Напэўна, смачна пад'есці. І не памыліліся, бо сёння мы гатуем мачанку з самымі смачнымі на свеце грыбамі з лісічкамі. Вось такімі залатымі, жоўценькімі, ну проста сапраўднае золата беларускага жніўня. Ужо хочацца пакаштаваць гэтую мачаначку, то не будзем губляць час. Што нам яшчэ трэба апроч лісічак? Як звычайна ў мачанцы ёсць кілбаска, пальцам пханая, вясковая, хатняя. Ну і трошкі рэбрышкаў. Возьмем яшчэ зеляніну, цыбулінку, смятанкі і муку, каб мачаначка была густая і наварыстая. Пачынаем. Найперш займемся рэбрамі. Яны ў нас гэтым разам адзіны сыры прадукт. То будзем іх рэзаць і абсмажваць на сухой патэльні. Вось рэбрачкі свеженькія. Учора толькі з базара прынесеныя. Вось. Пакроем іх на невялікія кавалачкі, каб зручна было есці. І адразу на гарачую патэльню закінем. Вось яны рабрынкі пойдуць на патэльню. А мы тым часам пакроем кілбаску. Яна ўжо гатовая, але ж пакрышыць всё роўна трэба. Такімі невялікімі колцамі, недзе каля 1 сантиметра, каб можна было зараз узяць у рот. Пахне смачна. Гэтулькі спецыі, каляндрачка там ёсць, і кмен, і перчык. І нават я ўжо пакаштаваўшы калбаску, яна такая салёненькая, то я дадатковай солі даваць не буду. А калі вы любіце, каб было так больш моцны смак, то тады дадавайце і соль, і перчык на свой густ. Пакроеную кілбаску кідаем у рондаль. Трошкі нальём сюды кіпятку і паставім на агонь. Тут яна будзе чакаць, пакуль рабрынкі зарумяняцца. Нашы цудоўныя лісічкі трэба абдаць кіпнем, каб яны былі трошкі мякчэйшыя, а пасля гэтага будзем смажыць іх на масле. Падсмажаныя рабрынкі кідаю да кілбасы ў рондаль. Ну а лісічкі трэба парэзаць, каб яны былі роўнымі кавалачкамі. Калі ў вас невялікія грыбочкі, то можна пакідаць іх цэлымі, але ў мяне вось розныя патрапіліся. Ось такія грыбочкі свежыя, новага ўраджаю, яшчэ нядаўна ў лесе раслі і нават, здаецца, пахнуць лесам яшчэ. Вось, зараз грыбочкі ў нас парэзаныя на роўныя кавалачкі і можам іх абсмажыць на масле. Аганёк трэба рабіць невялікі, каб грыбочкі не гарэлі, але смажыць іх прыйдзецца даволі доўга, каб уся вадзічка, которую яны пусцяць, паспела выпарацца. Вось яны грыбочкі і ідуць на патэльню. Пакуль лісічкі будуць тут сушыцца і смажыцца, мы можам пакрышыць цыбульку. Яна таксама неад'емная частка любой мачанкі, тым больш мачанкі з лісічкамі. Мне здаецца, лісічкі просяць солі. Я трошкі падсалю. Ах ты, мои хорошие, такие золотые, такие пригожунки. Ой. Пакуль лисички смажатся и сохнуть, мы займемся цибулькой.
Яе таксама трэба падсмажыць да празрыстасці. То мачаначка наша варыцца, рабрынкі з кілбаскаю там ото прэюць у бульёнчыку. Ото цыбулька шыпіць на патэльні, ото яна цыбулечка шыпіць. А ото нашыя лісічкі, грыбочкі, ой, наколькі пусцілі вадкасці, трэба, каб яна ўся выпарылася. То хай сабе тут на патэльнічцы яны вось так і смажацца, грэюцца. Цыбулька наша ўжо падышла, і сюды можна дадаць муку. Літаральна некалькі лыжак. Вось, абсмажым іх разам. Дадамо сюды трохі бульёну, у которым варацца рабрынкі і кілбаска. Ось бульёнчик дадамо трошки. Ось, каб мука роўненька, без камячкоў, размеркавалася. Паменьшым агеньчык, каб быў малюткі, каб не падгарала ў нас нічога. І праверым, як нашы грыбкі. О, ужо вады амаль няма, ужо яны такія, як трэба. Яшчэ мінута і будзе ўсё добра. А мы пакуль дадамо падсмажаную муку у бульён з кілбаскамі. Сюди ж пойдуть наші грибочки. Ось так. Добре перемішаємо. І пакінем під кришкою даспяваць. А мы тым часам не будзем марнаваць свой час і прыгатуем да мачанкі бліны. Калі мы гатуем мачанку з грыбамі, то у яе трэба дадаць яшчэ і смятанку. Вось, прыкладна некалькі вялікіх ложак густой, хорошай смятаны. Пахне як. Вось у такім выглядзе будзе наша мачаначка даходзіць да патрэбнай кандыцыі. Бліны гатаваць мем з мукі, малака і яек. Больш нам нічога не трэба, яшчэ лыжка алея, каб іх падзмажыць. Я адразу ўсе прадукты дадаю і буду збіваць бліны міксерам, бо лыжкаю іх вымешваць мне трохі ляніва. Всё, зараз буду шумець. Малачка дадам. Вось такое цестачка атрымалася, яно вось цячэ, як такая смятанка рэдкая. Якая тут прыгажосць. І вось, блінцы у нас гатовыя, залатыя, як сонейка. Мачаначка падышла і можна сервіраваць стол. Мачанку будзем наліваць у такую місачку. Ой, прыгожая, а пахне як.
Нарэшце прыйшла чарга зеляніны, пасыпем ёю. А блінцы скруцім у трубкі. Вось такая чароўная страва беларускай кухні сёння нас парадуе. Хочаце прыгатаваць такую? Далучайцеся, а потым будзем смачна есці.